Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з кіраўніком народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета і сябрам коордынацыйнай рады Павлом Латушкам. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, спадар Зміцер. Вітаю вас і ўсіх гледачоў і слухачоў. Ну, а я адразу, перш чым не заслухаўся спадара Паўла і не забыўся нагадаць, нагадываю, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі і спадара Паўла Латушкі і народнага антыкрызіснага ўправлення і аб'яднанага пераходнага кабінета. Шмат вельмі інфармацыі, каментароў па усіх надзённых і актуальных праблемах. Не заўсёды так вось актуальна у нас атрымліваецца сустрэцца і пракаментаваць, таму заходзьце на YouTube канал Паўла Латушкі, там заўсёды ўсё гэта ёсць. Подписывайтесь, калі для вас гэта бяспечна. Не забываючыся про Еўрарадыё. Ну что, спадар Павел, давайте пачнем, можа быть, с навіны, якая стала, ну, даволі нечаканай. Мы яшчэ жартавалі, что поехаў Зеленскі на сустрэчу да Трампа, і адначасова з боку Украіны ад офіса прэзідэнта Украіны поступила просьба да генпракурора пра разгледзець магчымасць распачатку крымінальнай справы ў дачыненні да Лукашэнкі. Кажам, неяк так вот супадзенне там з Трампам гаворыць, а тут вось на Лукашэнку справу рыхтуюць, які перад гэтым закідаваў тэму, што вось там у нас з Коулам ўсё добра, з перамовамі са штатамі ўсё нібыта неблага. Як вы ацэньваеце гэтую сітуацыю? Бачыце перспектывы крымінальнага пераследу Лукашэнкі вось па гэтым трэку? Давайте по паліцах паспрабуем все раскласці. Вы ведаеце, што наша каманда народнае антыкрызіснае ўправленне займаецца гэтымі пытаннямі прафесійна. Маем каманду прафесійных юрыстаў, лепшых у галіне міжнароднага крымінальнага права. І першае, я думаю, што гледзячы вось на тую публічную інфармацыю, што тут просто у рамках закона аб зваротах грамадзян ці арганізацыі, якой таксама ёсць ва ўкраіне, офіс прэзідэнта перанакіраваў гэта ў адпаведнасці з кампетэнцыяй да тых устаноў, якія могуць займацца адказамі на падобныя запыты. Генеральная прокуратура і служба бяспекі ўкраіны. Так што мне падаецца хутчэй, паглядзім за развіццём, што гэта фармальнае дзеянне. Вы у адпаведнасці з кампетэнцыяй разглядзіце і дайце адказ. Ну як у Беларусі 15 дзён, калі трэба працягнуць для дадатковага вывучэння 30 дзён. Мы ведаем, што ў Украіны ёсць жаданне весці расследаванне, дабівацца правасуддзя па ўсіх злачынствах, якія здзейснены ў адносінах да Украіны і украінскага народа. Якім ключавым інстытутам міжнародным займаецца на сённяшні дзень Украіна. І мы пра гэта расказвалі ў вас у эфірах. Гэта спецыяльным трыбуналам адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Мы ведаем, што ўжо падпісаны адпаведныя дакументы, што ёсць статут. Я распавядаў у эфірах аб тым, што як член дэлегацыі ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы ўносіў папраўку у адпаведныя дакументы перад стварэннем спецыяльнага трыбунала перад падпісаннем можа дакументаў аб тым, што так званае вышэйшае вайскова-палітычнае кіраўніцтва нясе адказнасць за акт агрэсіі. І гэта адпавядае міжнароднаму крымінальнаму праву, бо прадстаўленне тэрыторыі, гэта вынікае з рэзалюцыі адпаведнай генеральнай асамблеі АН, з'яўляецца злачынствам агрэсіі. На сённяшні дзень адбылося падпісанне, адбываецца ратыфікацыя з боку краін, якія будуць удзельнічаць заснавальнікамі спецтрыбунала адказ за агрэсію. Трэба сабраць, калі не памыляюся, 25 краін. Украінскі бок, мы размаўлялі з ім у Кіеве пра гэты конт, яны разлічваюць, што на працягу года, я размаўляў, дарэчы, з пастаянным прадстаўніком Украіны у Радзе Еўропы, апошняя сесія, калі у нас была летняя сесія, калі я яшчэ быў дэлегатам, меў магчымасць удзельнічаць, мне пасол Украіны, дарэчы, мой былы калега, міністр культуры, мы з ім сустракались таксама і ў Кіеве, распавёў, што яны разлічваюць год, гэта будзе доўжыцца, ну, будзем спадзявацца, другая палавіна 2027 ці першая палова 2027 года адбудзецца гэта ратыфікацыя, і ўжо пасля гэтага з'явяцца суддзі і пракуроры. Так што на сённяшні дзень ёсць фактычна вельмі моцны крок, і вельмі блізка будзе створаны міжнародны інстытут, які зоймецца расследаваннем злачынства агрэсіі, і ў статуце прадугледжана юрысдыкцыя аб адказнасці вышэйшага вайскова-палітычнага кіраўніцтва Беларусі за злачынства агрэсіі. Гэта значыцца і самога Лукашэнку. Мы абмяркоўвалі гэта з украінскім бокам на сустрэчы ў Кіеве. Я ставіў гэтае пытанне перад прэзідэнтам Зеленскім і перад міністрам замежных спраў Украіны. І міністр замежных спраў Украіны гэта пацвердзіў, дарэчы, сказаў пра гэта на сваёй прэс-канферэнцыі. Так гэта публічна
нават ён сказаў больш, што Лукашенко купіў сабе квіток у Гагу. Вось адказ на першае прапанова. Другая прапанова – гэта расследаваць злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Яшчэ ў 2023 годзе двойчы сустракаўся я і мои калегі па НАУ з намеснікам прокурора міжнароднага крымінальнага суда. Нам дапамог тады міністр замежных спраў Літвы Лансбергіс, я магу адкрыць уже карты, арганізаваць гэтую сустрэчу. Мы перадалі две камунікацыі з абсалютнымі доказамі ў адпаведнасці з міжнародным крымінальным правам. Працэсуальна ўсё было аформлена, перададзена. Мы сустракаліся з аналітыкамі, з групай, якая аналізуе гэта ўсё. І на сённяшні дзень, пазней, у 2024 годзе магу распавесці, што наши супрацоўнікі по просьбе, это быў запыт Генеральнай прокуратуры Украины, наведалі Кіев і далі паказанні Генеральной прокуратуры Украины у рамках ужо узбуджанай крымінальнай справы, звязанай з незаконным вывозам украінскіх дзяцей з часова акупаваных тэрыторый Украины на тэрыторыю Беларусі, іх індактрынацыі. Я таксама даваў паказанні на просьбу Генеральной прокуратуры Літвы, дзе таксама ёсць афіцыйная крымінальная справа. Так што ўжо ёсць крымінальная справа ў Генеральнай прокуратуры, не трэба прасіць узбуджаць. І там галоўным фігурантам з'яўляецца Лукашенко, які падпісаў адпаведныя дакументы як старшыня прэзідыума вышэйшага дзяржаўнага савета саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Ну і там яшчэ шэраг асобаў. Мы іх называлі. Да? Так што тут ужо адказ ёсць. Даслоўна, месяц-паўтары таму назад мы атрымалі інфармацыю о тым, што прокурор міжнароднага крымінальнага суда узяў нарэшце на аналіз і расследаванне ў рамках ужо існуючай крымінальнай справы у офісе прокурора міжнароднага крымінальнага суда па фактах незаконнага вывозу дзяцей расследаванне менавіта тых матэрыялаў, якія былі перададзены намі і іншымі праваабарончымі арганізацыямі. Пазней я памятаю, што і украінцы, і Білполам дапамагаў перадаваць. Усе гэтыя матэрыялы аналізуюцца разам з Еўраполам, то есть яны ўжо з'яўляюцца прадметам расследавання. Трэцяе. Гэта аб чым мы папрасілі украінскі бок, і пра гэта мы таксама казалі. Я прасіў тады міністра замежных спраў Сібігу, каб украінскі бок можа паглядзеў на магчымасць як член міжнароднага крымінальнага суда, каб гэтая справа рухалася і каб пад фокусам увагі быў Лукашенко. Бо выдадзена два ордеры на арышт. Это Пуціну, Львову і Білову, і каб тут Лукашенко мог быць выдадзены ордер. Што тычыцца злачынству супраць чалавечнасці, чым мы займаліся з 2023 года з Міністэрствам юстыцыі Літвы, распавядалі, урад Літвы ініцыяваў, і 12 сакавіка прокурор міжнароднага крымінальнага суда афіцыйна пачаў папярэдняе расследаванне беларускай сітуацыі. Беларусь-Літва, кейс. І зараз мы займаемся лабаваннем таго, каб іншыя краіны далучыліся. Мы знаходзімся ў актыўнай перапісцы і ў камунікацыі з шэрагам еўрапейскіх, але не толькі еўрапейскіх, і з іншых кантынентаў свету краін. І тут 2 тыдні таму назад я накіраваў ліст па выніках нашай дамоўленасці з міністрам Сібіга. Ён мне сказаў: накіруйце мне абгрунтаванне. Дарэчы, мы падпісалі сумесна са Светланай Ціхановскай гэты ліст і атрымалі адказ даслоўна на мінулым тыдні аб тым, што МЗС Украіны будзе вывучаць магчымасць падтрымання гэтага расследавання прокурора міжнароднага крымінальнага суда па фактам дэпартацыі і прымусу да дэпартацыі і экстэрытарыяльнага пераследу беларусаў за мяжой. Так што тут ужо таксама ёсць канкрэтная справа. Будзем спадзявацца, што украінскі бок нас падтрымае. Ёсць нават некаторая інфармацыя, я не маю права дзяліцца, бо ёсць тайна следства і тайна расследавання. Зараз паглядзім, што прапаноўваецца. Наколькі мы не бачым гэтага дадатку, але з тэкста, які быў апублікаваны, мы разумеем, што прапануецца ўзбудзіць нацыянальную крымінальную справу ці ў рамках нацыянальнай юрысдыкцыі. Тэарэтычна гэта магчыма. Узбудзіць справу супраць Лукашэнкі. Але сэнса, апрача палітычнага, тут няма. Бо, напрыклад, калі будзе ўзбуджана справа па гэтаму факту, то гэта можа паўплываць на расследаванне ў міжнародным крымінальным судзе справы дзяцей і справу злачынстваў супраць беларускага народа. Чакайце, выбачайце, спадар Павел, просто тады я не разумею, наколькі я чытаў, гэты вот запыт генпракурору паступіў з-за таго, што гэта быў зварот з боку дэмакратычных сіл беларускіх. Не, гэта зрабіў форум Цыпкалы. Это зрабіў Цыпкала. І Цыпкала атрымаў таксама адказ, у нас ёсць копія гэтага адказа аб тым, што яго зварот накіраваны ў Генеральную прокуратуру і ў Службу бяспекі Украіны. Вось і ўсё. Гэта іх самастойная ініцыятыва, не скаардынаваная. І скажу так, што... Якая можа нашкодзіць? Тэарэтычна так.
Тэарэтычна не факт, але можа. Ёсць такі прынцып камплементарнасці ў міжнародным правасуддзі. Міжнародны крымінальны суд можа адмовіцца ад расследавання злачынстваў, здзейсненых па, напрыклад, на нейкай тэрыторыі ці па нейкіх фактах, калі ў рамках нацыянальнага правасуддзя можна ажыццявіць расследаванне. Вось калі, напрыклад, Генеральная прокуратура узбуджае справу супраць Лукашэнка па факту вывозу украінскіх дзяцей, узбуджае, ён становіцца абвінавачаным па гэтай справе. Калі, напрыклад, яна узбуджае па факту злачынству супраць чалавечнасці, супраць беларускага народа дэпартацыі, то тады крымінальны суд не зможа расследаваць гэта расследаванне, бо ён будзе разумець, што не трэба ўваходзіць на ўзровень міжнароднага правасуддзя. Гэта зробіць нацыянальныя праваахоўныя органы. І тут узнікае праблема. Окей, мы можам заўтра пабачыць, што Украіна узбуджае гэтую крымінальную справу. Гэта будзе палітычны месседж Лукашэнкі, хаця палітычных месседжаў было дастаткова. Сібіга сказаў, ён не прэзідэнт, Зеленскі, ён не прэзідэнт, і ён будзе несці адказнасць, нават купіў квіток у Гаагу. Але гэта можа прывесці да таго, што дзе можа быць будзе збор доказаў ва ўкраіне, абвінавачваючае заключэнне будзе падрыхтавана у адносінах да Лукашэнкі і, напрыклад, яго аб'явяць у вышук. Яго можна аб'явіць у вышук, калі Украіна скажа, што яго няма імунітэта, персанальна імунітэта. Гэта значыцца, што яны не прызнаюць яго прэзідэнтам. Окей, калі яны аб'явілі яго ў вышук, яны могуць аб'явіць у вышук толькі на тэрыторыі Украіны. Всё. Толькі на тэрыторыі Украіны. Больш нідзе, бо іншыя краіны функцыянальна ўспрымаюць Лукашэнка як прэзідэнтам. Да, там было непрызнанне выбараў, але функцыянальна ён кіруе Беларусю. У Інтэрпол яго падаць на падставе... Не, Інтэрпол не прыме гэта да разгляду. Не прыме. Бо ён мае імунітэт, разумееце? Таму гэта закрываецца на тэрыторыі краіны Украіна. Ці Лукашенко паедзе на Украіну? Сумняюся. Ну, ён хацеў, памяць, калі сказаў, давайте сустрэнемся на Украіне. Але калі ён будзе ведаць пра тое, што ўзбуджана крымінальная справа, калі ён будзе ведаць, што Украіна не прызнае яго прэзідэнтам, ён туды ніколі не паедзе. Значыцца, і правасуддзе не будзе рэалізавана. Нават перспектыў правасуддзя, прыцягнення да адказнасці ніякіх не будзе. Так што тут гэта дзеянне форуму дэмакратычных, як сіл ён называецца, да? Ёсць тэарэтычна можа быць нашкодзіць. Гэта парушэнне прынцыпу тэарэтычна камплементарнасці, гэта аслабленне міжнароднага правасуддзя. Бо калі ў Лукашэнку будзе выдадзены ордэр, напрыклад, на арышт спецтрыбуналам па адказнасці альбо міжнародным крымінальным судом, гэта будзе распаўсюджвацца на ўсе краіны сябры міжнароднага крымінальнага суда і на ўсе краіны, якія ратыфікуюць статут спецыяльнага трыбунала. У Лукашэнка ёсць персанальны і функцыянальны імунітэт. Персанальны, фармальна, што ён з'яўляецца функцыянальна выконвае функцыі прэзідэнта. Функцыянальны імунітэт гэта азначае, што вось пакуль чалавек прэзідэнт, прэм'ер-міністр і міністр замежных спраў, гэта тры асобы, іх прыцягнуць да адказнасці немагчыма. Гэта сусветнае пагадненне, гэта міжнароднае права. Вось калі заканчваецца тэрмін, тады тэарэтычна можна прыцягнуць да адказнасці, але гэтыя асобы будуць абараніцца чым? А я ў той час функцыянальна працаваў на гэтай пасадзе, я выконваў свае функцыі кіраўніка дзяржавы, прэм'ер-міністра альбо міністра замежных спраў. І за гэта мяне пакараць нельга. І вось тут ёсць бомба для Лукашэнкі, бо было прэцэдэнтная справа супраць Піначэта. Эта справа была у Великабрытаніі. Все памятаем, гэта дыктатар, учылі, да? Якога прыцягнулі да адказнасці, і функцыянальны імунітэт не спрацаваў, бо зараз дзейнічае і персанальны, і функцыянальны імунітэт. Заканчваецца тэрмін знаходжання на пасадзе, пачынае дзейнічаць функцыянальны імунітэт. І вось тут Великабрытанія не прыняла функцыянальны імунітэт, бо нельга катаваць, забіваць, тое сам можем працягнуць, ажыццяўляць акт агрэсіі, бо гэта ўсё не ўваходзіць у функцыі кіраўніка дзяржавы. Гэта злачынныя дзеянні, разумееце? Все, ёсць прэцэдэнт. Так што, ну, я не ведаю, як паступіць украінскі бок. Першая наша ацэнка. Нам здаецца, што гэта фармальная адпіска. Хтосьці просто вырашыў інфармацыйна гэта так, ну, трошки прапіарыцца зрабіць. Таму я просто прашу, карыстаючыся Еўрады, падтрымлівайце дзейнасць Народнага антыкрызіснага ўправлення. Мы робім гэта прафесіянальна, робім кожны дзень. Дарэчы, перад канферэнцыяй Новай Беларусі у нас адбудзецца спецыяльнае мерапрыемства 7-га о 12 гадзіне, прысвечанае менавіта адказнасці Лукашэнкі і вышэйшае вайскова-палітычнае кіраўніцтва Беларусі за здзяйсненне акта агрэсіі, куды мы запрашаем
дыпламатычны корпус, дарэчы, журналістаў, прыходзьце, Еўрарадыа, і па факту збора намі доказаў, і што мы будзем далей рабіць, бо ў нас ужо ёсць дамоўленасць і з Генеральнай прокуратуры Украіны, і з Міністэрствам замежных спраў Украіны перадаць гэтыя ўсе доказы ім, і ў тым ліку цэнтр па збору доказаў, які створаны ў горадзе Гага, каб яны былі скарыстаныя, калі будзе створаны спецтрыбунал і пачнецца канкрэтнае расследаванне злачынства ў адносінах Лукашэнкі, Хрэніна, не ведаю, там, хто яшчэ тады быў начальнік генеральнага штабу, Муравейка быў, да, здаецца, да, вся гэтая кампанія. Можа быць, как бы закрываючы на сёння тэму Украіны, хаця, можа быць, яна тут так апасярэдавана, але тым не менш. Вожык Патрыёт піша: сёння міністр замежных спраў Украіны Сібіга сказаў, што Беларусь чакаюць у люблінскім трохкутніку, у тым ліку таму супрацоўнічаюць з Ціхановскай. Мабыць, разглядаецца нейкі фармат удзелу беларусаў уже цяпер у статусе назіральнікаў ці кандыдатаў. Ввогуле, што адбываецца з Люблінскім? Гэта была афіцыйная прапанова міністра замежных спраў Андрэя Сібіга падчас нашых перамоваў у Кіеве. Я прысутнічаў на гэтай сустрэчы. Сярод шэрагу пунктаў нашага ўзаемадзеяння адным з галоўных была адказнасць, санкцыйная палітыка. Дарэчы, вось тое, што зараз паказваюць пра гэты арэшнік, мне ўсё паказваў гэты Власюк, упаўнаважаны па санкцыйнай палітыцы саветнік прэзідэнта Украіны. Усе гэтыя матэрыялы ён паказаў падчас візіта, зараз яны публічныя, нават сёння была прэс-канферэнцыя ў Кіеве. І вось тады была прапанова спадара Сібігі, каб дэмакратычныя сілы Беларусі былі ўключаны ў люблінскі трохкутнік, каб гэта стаў чатырохкутнік. Вось, і Сібіга, наколькі разумею, палітычна далей дэкларуе з боку Украіны такую волю. Я разумею, калі яны дэкларуюць гэтую волю, значыць, яны звярнуліся з гэтай прапановай і партнёрам у Польшчы і Літве. Мы, конечно же, будем таксама камунікаваць з нашымі сябрамі ў Польшчы і Літве, каб дэмакратычныя сілы пачалі працу ў рамках гэтага люблінскага фармата. Гэта вельмі важна, бо гэта такая рэгіянальная група, да? Гэта адпавядае нашым нацыянальным інтарэсам у будучым, нават з пункту гледжання, што і, напрыклад, Украіна будзе сябрам Еўрапейскага Саюза, Польша і Літва з'яўляюцца. Гэта важны такі фармат рэгіянальны. З 90-х гадоў, я думаю, абмяркоўваецца дэмакратычнымі сіламі. Хто старэйшага ўзроста, я думаю, памятае. Да? Таму наша прысутнасць там важна, і гэта месца павінна быць за дэмакратычнымі сіламі, а не за рэжым Лукашэнкі. Дарэчы, узгадаем, што Макей атрымаў у 2020 годзе запрашэнне тады яшчэ ад Кулебы, міністра замежных спраў, наведаць. Я не памятаю, здаецца, што гэты візіт так і не адбыўся, і Беларусь не была далучана. Але гэта было заўсёды жаданнем. Я калі нават працаваў паслом, это была такая стратэгічнае даручэнне дабівацца гэтага фармата. Ну, чаму мы не былі ў гэтым фармаце? Ну, зразумела, бо Лукашенко заўсёды парушаў правы чалавека, парушаў міжнароднае права і заўсёды быў на чорных спісках, то штосьці мянялася трошкі касметычна, а пазней ўсё падала ўніз. Так што спадзяемся, што Украіна тут будзе лабаваць гэтае пытанне далей, і мы пабачым нашых прадстаўнікоў у люблінскім фармаце, і Славу Ціхановскую, і кабінет. Таксама на гэта спадзяюся, даўно хацелася вот менавіта ў гэтым люблінскім трохкутніку бачыць і прадстаўніцтва беларускае. Я на самом пачатку узгадаў вось тэму перамоўнага працэсу з ЗША. Хацелася б вот ваше меркаванне на гэтую тэму пачуць, таму што з аднаго боку, ну тыя заявы, якія мы чулі, Рыбакоў там прывёз, там нешта там, нейкія новыя прапановы Лукашенко там даў заданне, назваў там вельмі добрымі там дыялог, гэтак далей. Гэта ўсе чыталі. Кавалеўскі кажа, што гэта сведчанне таго, што дыялог гэтыя перамовы развіваюцца, ідуць добра і гэтак далей. Роза Турарбекова сёння ў нас в эфіры сказала, што гэтыя ўсе заявы гэта проста спроба пушыць саму тэму перамоваў, а што самі перамовы стапарнуліся і нікуды не рухаюцца. Ваша бачыць, патлумачце мне як дыпламат, што адбываецца? Я спадарні Розы хутчэй больш блізкі да яе пазіцыі. Я лічу, да, сапраўды, інтэнсіўнасць кантакту з Амерыкай не была такой актыўнай, як за апошнія гады, што адбываецца, ну, з перыяда 2025 года. Кожны 7-10 дзён у нас была гэтая інфармацыя, Рыбакоў наведвае Вашынгтон, сустракаецца з падром Коулам, ці там калі-нікалі ў Нью-Йорку. Гэтай сустрэчы адбываецца, і час ад часу мы бачым Коула у Мінску. Да? Яны абмяркоўваюць, да, двухбаковыя адносіны. Але на мой пункт гледжання сапраўды зараз перамовы стапарнуліся, бо, прабачце, калі апошняя група палітвязняў была вызвалена ў снежні 2025 года, я не памыляюся, тады ж менавіта была дэпартавана група 150 беларусаў ва Ўкраіну і пазней перамешчана на тэрыторыю
Польшчы і Літвы. З гэтага моманту не адбылося вызвалення палітвязняў. Ну, давайте не будзем расказваць, што вызваленне перад 3 ліпеня гэта нейкая заслуга перадусім амерыканскага боку. Такое адбывалася перад 3 ліпеня і раней. Зноў жа такі, як нашы праваабаронцы сказалі, там у ўсіх практычна кончыліся тэрміны знаходжання у заключэнні, да? Так што гэта такі крок Лукашэнкі вельмі адносны. Месяц-два ён вызваляе. Да? Таму тут, хаця не, или пазнейшая была, 250 чалавек, 250 было. Ну, даволі працяглы час Лукашенко не ідзе на вызваленне палітвязняў. І гэта звязана з тым, што ён патрабуе ад Злучаных Штатаў Амерыкі шэрагу крокаў. Ён патрабуе, каб амерыканцы пайшлі на больш моцную сістэмную адмену санкцый амерыканскіх, і щоб амерыканскі бок націснуў на Еўрапейскі Саюз, каб той таксама пайшоў на дыялог і пачаў здымаць санкцыі. Мы пачулі яго выказванні Лукашэнкі падчас сустрэчы з пастаянным прадстаўніком яго у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый Рыбаковым. Ён сказаў, што я о наших отношениях с Россией, с нашей Россией, с КНР и Ираном им все рассказал, да, и они прекрасно понимают, что мы можем, а что мы не можем. Это цитата от Лукашэнкі. А что мы можем, а что мы не можем. Ён не можа адмовіцца ад саюзніцкіх адносінаў з Расійскай Федэрацыяй, і ён далей будзе падтрымліваць агрэсію. Не можа адмовіцца ад супрацоўніцтва з Кітаем, што не адпавядае інтарэсам Злучаных Штатаў Амерыкі. Ён, ну, у меншай ступені, конечно, але все ж таки падтрымлівае у тым ліку і Іран. Ён кажа, што я хачу, но не ўсё магу. Вось фактычна гэта такі адказ амерыканцам. Што амерыканцы маглі прынесці Лукашэнку? Што яны маглі патрабаваць ад яго? Я думаю, што, конечно, справа магла бы ісці пра геапалітычны разварот з боку Беларусі на прыкладзе Арменіі, але Лукашэнка на гэта не пойдзе. Гэта нерэалістычны сцэнар. Калі ён не можа зрабіць геапалітычны разварот, і амерыканцы гэта разумеюць, у прынцыпе, яны ў пабліку таксама гэта паўтаралі, то хаця бы зрабі ўнутрыпалітычны разварот. Вызвалі ўсіх палітзняволеных і спыні рэпрэсій, бо канвеер жа працягваецца. Колькасць тых, хто трапляе, ну, вось больш-менш вызваляецца і зноў трапляе. Дысідэнты бай даюць 940 палітзняволеных, вясна даюць, здаецца, 850-860. Мы учора з намеснікам міністра ўнутраных спраў Польшы якраз я гэты аргументы праводзіў аб тым, што рэпрэсіі не спыняюцца, што яны не змяншаюцца, хто бы што не гаварыў. І у Лукашэнкі есть акрэсленыя жаданні. У Лукашэнкі ёсць жаданне трапіць на саміт міра, які плануецца па нашых звестках у лістападзе гэтага года. Магчыма, у Злучаных Штатах Амерыкі, не ведаю, ці можа ў іншай краіне. І таксама ёсць тэрмін, які вызначаны мандат Коула. Ён сканчваецца ў лістападзе 2026 года. То есть 2 месяцы лістапад. Ёсць тэрмін яшчэ лістапад, выбары ў Кангрэс Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму амерыканцы хацелі бы, каб Лукашенко зрабіў сапраўды моцныя крокі, калі, напрыклад, і адміністрацыя прэзідэнта США, рэспубліканцы маглі паказаць, што тут вось з адным дыктатарам яны змаглі добіцца вынікаў. Я спыніў чарговую вайну. Ну, у сэнсе вызваліў тых, хто церпіць ад рэпрэсій. Гэта добрая мэта, вельмі важная для нас мэта, гуманітарная мэта, адназначна. Але і тут Лукашенко, як мы бачым, у апошняе ўсё хоча гандлявацца. Мы аналізавалі санкцыйныя санкцыі, які ўведзены і дзейнічаюць яшчэ Злучанымі Штатамі Амерыкі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. І па нашых ацэнках найбольш б'юць амерыканскія санкцыі ў галіне нафтаперапрацоўкі на рэжым Лукашенко, беларускі металургічны завод, гэта банкаўскі сектор і IT-сектор. Гэта тое, што найбольш баліць Лукашенко. Ну, дрэваапрацоўка таксама. Мы пабачылі, што некалькі дзён таму назад амерыканскі бок зрабіў заманілаўку для Лукашенко. Былі знятыя санкцыі з кампаніі Белкапстіль. Гэта фактычна дачка, там, здаецца, 50% капітала БМЗ на тэрыторыі Злучаных Штатаў Амерыкі. Я памятаю, што пастаўкі беларускай металургічнай прадукцыі на амерыканскі рынок гэта былі адным з галоўных пунктаў экспарта у ЗША і, ну, не то лишь значная, но ўсё ж таки важная частка экспарту для БМЗ. Гэта каля 50 плюс-мінус мільёнаў долараў ЗША у год. Зараз БМЗ знаходіцца ў крытычнай сітуацыі. Там запазычанасць, там дзебіторка,
там крэдытаў шмат, не могуць прадаваць прадукцыю на еўрапейскім рынку, канкурэнцыя на расійскім рынку з кітайцамі. І, конечно, Лукашенко хоча ратаваць БМЗ. Ну і амерыканцы, я разумею, што далі яму нейкі сігнал. Вось глядзі, калі ты хочаш, каб мы знялі санкцыі з БМЗ, то мы ўжо зрабілі тебе крок наперад. Это як такі, не ведаю, выдалі вексель, гарантыйны ліст нейкі, да? Вось мы з Белкапстылю, это сумесная беларуска-аўстрыйская кампанія, там же і аўстрыйскі капітал ёсць, мы выдалі магчымасць ім працы на амерыканскім рынку. Мы здымем санкцыі з БМЗ, калі ты зробіш нейкія крокі. Я думаю, што вось гэта чаканне моцных крокаў з боку Лукашэнку ад амерыканцаў ёсць. Мне здаецца, што у іх таксама ёсць стомленасць. Ну, давайте паглядзім. Со студзеня 2025 года Лукашенко ніяк не можа выканаць тое, што прасіў яго публічна двойчы ці тройчы прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. Вызваліць усіх закладнікаў, вызваліць усіх палізняволеных. Ён нават лічбу называў 1500 чалавек. Гэтага не адбылося. Лукашенко гуляе ў гульню. І я яшчэ раз хочу сказаць, што ён спазняецца. Саша, трэба бегчы хутчэй. Больш шпарка трэба бегчы, бо сітуацыя напружваецца. Паглядзіце, вось на гэтым тыдні мы сёння даведаліся, што прагаласаваны ў Сенаце законопроект Грэма, пакойнага сенатара, аб магчымым увядзенні, як і назвалі, адскіх санкцый. Пекельныя санкцыі. Пекельныя санкцыі, да. 500% на расійскія сыр'ё, да, сыравіну, і 100% мыта, калі іншыя краіны будуць купляць гэтую сыравіну на іх тавары, якія пастаўляюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Я думаю, што Лукашенко, конечно, будзе рабіць зараз усё магчыма і немагчыма, каб не патрапіць у гэтыя двайныя санкцыі, вторічныя санкцыі, як кажуць, другасныя санкцыі, да, 100%, бо гэта фактычна абнуляе ўсё магчымасці, усе магчымасці продажы на амерыканскім рынку. І так там невялікі, але і перспектывы адкрыцця амерыканскага рынку адразу абнуляюцца. Гэта же і калія будзе датычыцца, гэта будзе датычыцца і БМЗ прадукцыі і так далей. Я думаю, што гэтае пасланне ён накіраваў адказ. І вот зараз ідзе такая вот цянуць адзін другога. Ты зрабі моцны крок. Ён кажа, не зраблю, вы зрабіце спачатку. Амерыканцы робяць крок, здымаюць санкцыі з Белкапстыля. Ён кажа, мне гэта мала, здымайце з БМЗ, але мне гэта мала, яшчэ уцягніце ў гэты працэс Еўрапейскі Саюз, няхай Еўрапейскі Саюз таксама здыме санкцыі. Но еўрапейцам адначасна, калі ён праводзіць камунікацыю, яго прадстаўнікі, той же Ігор Секрэта, яны фактычна кажуць, мы нічога мяняць не плануем, не меняць унутраную рэпрэсіўную палітыку, не падтрымку агрэсіі Расійскай Федэрацыі. Нават казаў, гэта же прывядзе да змены рэжыму ў Беларусі, для змены ўлады, як яны кажуць у Беларусі. Але давайте гандляваць. Ну так не бывае. Еўрапейскі Саюз катэгарычна гэтым не пагаджаецца. Еўрапейскі Саюз вёў 21-й санкцыйны пакет, яшчэ больш моцнымі санкцыямі, у тым ліку уключыўшы Мозырскі нафтаперапрацоўчы завод. Там крыптабіржы уключаны. Там шмат што будзе з пункту гледжання гарманізацыі санкцый біць па рэжыму Лукашэнкі. Так, это адкладзена на некалькі месяцаў вынікі, але яны будуць. Мы зараз еўрапейцам кажам, мы прапаноўваем адысці ад падыхода вялікіх пакетаў, бо яны вельмі зацягваюцца пры прыняцці. Трэба прымаць меншыя пакеты, хуткія пакеты, імгненнай рэакцыі на тое, што дзеецца ў Беларусі, на тое, што робіць Расійская Федэрацыя, біць моцна, хутка, мэтава і часта. Просто пастаянна, бо калі паўгады спрабуюць дасягнуць кампраміс 27 краін і пазней яшчэ з гэтых спісаў выключаюцца нейкія важныя пазіцыі, мы бачым, што гэта вельмі павольна. Я спадзяюся, мы будзем рыхтаваць такі зварот для Брюсселя, што гэта будзе таксама прачытана і можа улічана. Але Лукашенко павінен зразумець, таму каментуючы 21-й санкцыйны пакет, мы казалі, калі ён не будзе мяняць палітыку, санкцыі будуць нарошчвацца. І Еўрапейскі Саюз ему кажа адназначна, не будзе ён мяняць санкцыйную палітыку адносна Лукашэнкі, пакуль той не пачне мяняць сваю палітыку. Ён павінен гэта зразумець. Михаил піша: Латушка 4 года твердил ежедневно, что готовится нападение из Беларуси. Слава богу, кураторы кремлевские сменили ему методичку, а то он уже всех измучил этой бредятиной. Михаил, я вам скажу больше. Кремлевские кураторы перадалі гэтую метадычку міністру замежных спраў Польшчы Сікорскаму. І ён кажа, цытую: ёсць імавернасць, што Крэмль зноў вырашыць выкарыстаць тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну ці для ваенных правакацый у дачыненні да Еўрасаюзу. У такім выпадку Польшча і НАТО адкажуць.
Ну жарты жартамі, але ўсё ж таки, як вы ацэньваеце гэтыя словы Сікорска? Ну да, Михаилу можно отказать. Першае, факт, гістарычны факт, за што Лукашенко панясе адказнасці, яго военные. Дарэчы, ён апошнім часам чыстку генералаў пачаў. Вы бачылі, што 5 генералаў звольніў Лукашенко з войска і ўзростам 53-55 гадоў. Зараз ён правёў чыстку КДБ. Ён панізіў статус церцеля, фактычна перавёўшы яго ў статус кіраўніка выведкі, да, аддаўшы шмат функцый дзяржсакратару Савета бяспекі Вальфовічу, да, і прызнаўся, што адбыліся кадравыя змены ў КДБ. Яны не публічуюцца. Наступныя кадравыя змены адбудуцца ў Міністэрстве ўнутраных спраў. Таму гэта панесуць адказнасць тых, хто здзейсніў гэты акт агрэсіі. Гэта факт гістарычны, Михаил. Вось і ўсё, да, і з гэтага трэба зыходзіць. Ці ёсць вера Лукашэнку? Нема і ніколі ўжо не будзе. Гэта трэба зразумець, бо ён зрабіў гэту стратэгічную памылку. Што тычыцца падрыхтавання да вайны, я заўсёды казаў, Лукашенко не хоча вайны. Не таму, што ён любіць Украіну или украінскі народ, а таму, што ён баіцца, што ўваходжанне ў вайну прывядзе да сістэмных праблемаў з яго уладай. Гэта можа ускалыхнуць грамадства. Я не ведаю, на якім узроўні, як гэта будзе. Я не буду брацца прагназаваць, бо грамадства дэматываванае, конечно, рэпрэсіі вельмі вялікі, але калі пачынаецца вайна, розныя сцэнары могуць быць. Што тычыцца заявы Сікорска, я бы глядзеў гэта ў комплексе. Была заява прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага, які выставіў Лукашенко ультыматум з некалькіх пунктаў. У тым ліку ён датычны быў рэтранслятару. Што адбылося з рэтранслятарамі? З рэтранслятарамі іх кинетычна адзін знішчылі, штосьці адключылі, да? І Украіна аб гэтым сказала. Сказаў тады галоўнакамандуючы Сырскі, пра гэта казалі і шмат якія эксперты. У выніку мы пачулі каментар Лукашэнкі? Не, мы не пачулі каментар Лукашэнкі. Узнікае пытанне, калі на твоей тэрыторыі кинетычна знішчаюць нейкі вайсковы аб'ект, магчыма, не твой, магчыма, узброеных сил Расійскай Федэрацыі, але ўсё ж таки тэрыторыя Беларусі, як дзе твоя суб'ектнасць? І гэта быў ультыматум, і Лукашенко на яго прамаўчаў. Дарэчы, да гэтага Зеленскі таксама казаў о том, што ім удалося адключыць ретранслятары, бо гэта была гісторыя з 2 серый. Яшчэ вясной была, і вось зараз летняя гісторыя. Зараз мы чуем з вами папярэджанне аб ультыматуме з боку міністра замежных спраў Сікорскага. Я так гэта разглядаю, бо ён кажа, агрэсія была, і мы гэта ведаем. Мы ведаем, што Лукашенко саюзнік, альянт Расійскай Федэрацыі. Значыцца, мы не можам, што такі сцэнар магчымы, ён кажа. Імаверны такі сцэнар, што з тэрыторыі Беларусі можа быць агрэсія. І пытанню, і таму, што інтэграцыя з Расійскай Федэрацыі вельмі вялікая. І ён кажа, калі гэта адбудзецца, будзе вельмі моцны адказ нас і НАТО. Ну, ён чамусьці кажа нас і НАТО. Ну, значыцца, НАТО, Североатлантычны альянс просто дасць узброены адказ па ўзброеных сілах Беларусі, калі Лукашенко гэта здзейсніць. І тое самае сказала Украіна. Што сказаў Броўдзі? Мадзяр, камандуючы беспілотнымі сістэмамі, толькі паспрабуй, 500 цэляў. Што кажа Сікорскі? Толькі паспрабуй, будзе адказ. Лукашенко абклалі ультыматумамі. І прайшло колькі дзён, і ён маўчыць. Ён зноў маўчыць, ён вады ў рот набраў. Ён настолькі выглядзіць тут труслівым, такім жалкім, я бы сказаў. Ну, спадар Павел, вы ж ведаеце, дзе робіць Лукашенко самыя свае значныя геапалітычныя заявы? У Кароўніку. А зараз ён заняты, губернатары расійскія прыязджаюць, не да таго, вот разграбе з гэтым, даедзе да Кароўніка бліжэйшага, і там вот все это раскладзе па палічках. Не, ну гэта сапраўды паказвае яго суб'ектнасць, што ён нават не гатовы рэагаваць на такія заявы вышэйшага кіраўніцтва суседніх дзяржаў. Наконт заяваў суседніх дзяржаваў была такая даволі дзіўная сітуацыя, калі лукашэнкаўскі МЗС папярэдзіў польскіх калегаў, польскіх спецслужбаў, што, маўляў, тут нейкі адзін са збеглых рыхтуе тэракт, таму што іншая таксама там кіраўніца нейкага там экстрэмісцкага тэрарыстычнага фармавання не дапамагла яму атрымаць міжнародную абарону і гэтак далей, гэтак далей. Пазбавілі міжнародную абарону. Пазбавілі, а яна там не ўсё. Ну, карацей кажучы, там шмат чаго накручана. Як вы ставіце да гэтай сітуацыі? Для чаго? І прычым тут МЗС? Адразу мы адрэагавалі, і мы лічым, што гэта інфармацыйна-прапагандысцкая спецаперацыя. Дарэчы, учора з'явіліся ўжо і каментары прэс-сакратара МЗС Польшчы, і Сікорскі, дарэчы, гэта пракаментаваў.
сказал, вельмі дзіўна, калі такая інфармацыя выходзіць у паблік на старонках афіцыйных міністэрства замежных спраў Беларусі гадзіну пасля таго, як яна была даведзена часовым паверанаму ў справах. Тады ўзнікае пытанне, ці гэта не з'яўляецца прапагандысцкай аперацыяй. Пры гэтым польскі бок падкрэслівае, што мы сур'ёзна ставімся да ўсіх пагроз. Чаму гэта было зроблена? Паглядзіце, на сённяшні дзень мы бачым, што больш цяжка будзе атрымліваць міжнародную абарону ў Польшчы. А Лукашенко гэта таксама разумее, і ён б'е менавіта ў гэты тэзіс. Ён хоча паказаць, што не давайце міжнародную абарону беларусам, бо яны злачынцы. Яны здзяйсняюць тут злачынцтва. Другое, ён хоча паказаць польскаму боку, што тут беларусы забіваюць адзін аднаго. Яны гатовыя нават забіваць адзін аднаго. Гэта канфліктнасць у дэмакратычных сілах, у грамадзянскай супольнасці, у беларускім асяроддзі. Пахую халеру, вам такія трэба тут беларусы. Дарэчы, гэта ж не першы раз. У мінулым годзе я прыводзіў 5 ці 6 прыкладаў, калі мне прыйшлі з гэтага мэйла кантраляванага КДБ пагрозы, што хадзі і адварочвайся, бо цябе заб'юць сваі. І гэты тэзіс быў, калі там памятаеце пра гэтае, што апазіцыю хацеў спаліць у Мінску, адразу пайшло. Напад, калі быў Варшаўскі універсітэт, менавіта такія тэзісы навалі, цябе заб'юць сваі. Гэта спецыяльна рыхтуецца. Калі, не дай Бог, з кімсьці з актывістаў гэта адбудзецца, то яны скажуць, а гэта не мы. Гэта яны самі сябе забіваюць. Разумееце? Наступнае, што яны даюць месседж, яны кажуць, у нас ёсць агентура сярод дэмакратычных сілаў, і дзякуючы гэтай агентуры мы вам можам дапамагаць. Але тут яны здзяйсняюць памылку, бо гэта незаконная дзейнасць, і гэта ўмешальніцтва ўнутранай справы краіны. Што вы праводзіце агентурную дзейнасць? Дарэчы, Гігін жа пару тыдняў таму назад сказаў, смяротны перагавор прысуд Латушка і Ціхановская. Ён выступаў за заронкам, да? За тое, што мы там ва Ўкраіну ездзілі, да? І ніякага памілавання не будзе з боку Лукашэнкі, што народ гэта зразумее, і таксама ёсць агенты, вы ведаеце дакладна сярод вас, якія гэта здзейсняць. Гэта ўсё стратэгія спецслужб, якая камунікуецца тым ліку прапагандай і прапагандысцкімі каналамі Міністэрства замежных спраў Беларусі. Так што я думаю, што, ну і, конечно, прывесці да таго, каб Польша захацела бы выдаваць беларусаў у Беларусі. Тых беларусаў, актывістаў, прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў. Што адбываецца адначасова з тым, калі нібы беларускі бок перадае польскаму боку інфармацыю аб падрыхтоўцы тэракту. Адначасова яны прызнаюць 11 асобаў тэрарыстамі. Сярод іх чесныя людзі, якія раней таксама з намі супрацоўнічалі, але яны, мы ведаем, што назіралі за выбарамі, яны раскрылі ўсе фальсіфікацыі ў Беларусі. Сёння займаюцца чым? Актыўнай інфармацыйнай дзейнасцю. Яны расказваюць, што такое дэмакратыя, што такое права чалавека, як працуюць дэмакратычныя сістэмы. І іх у гэты момант прызнаюць тэрарыстамі. Да? Што адбываецца за апошнія дні? Сёння 5-я спроба вярбоўкі ў адносінах да супрацоўнікаў каманды НАУ і маёй кааліцыі за апошні тыдзень. 5-я спроба. Чаму? Каго вербавалі? Артёма Рухана. Пісалі яму. У чарговы раз? Яму, да, у чарговы раз. Яму нават напісалі, што ён будзе забіты таксама, як у Бялай Падлясцы, гэты карыкатурыст. Вось. І я падпісаў ліст ужо пракурору, ваеннаму пракурору, дзе ўзбуджаны яшчэ па мінуламу годнім справам. Мы, памятаеце, расказвалі пра гэта інфармацыю. Сёння падпішу таксама міністру унутраных спраў, міністру замежных спраў інфармацыю, што ўсё гэта спецаперацыя комплексная. З аднаго боку яны паказваюць, што мы злачынцы, мы тэрарысты, з іншага боку яны працягваюць здзяйсняць экстэрытарыяльныя злачынствы. Гэта ўсё хлусня, гэта ўсё падман. І казаць пра тое, што Лукашенко мяняе палітыку ў адносінах да еўрапейскіх краін, ну паглядзіце, гэтую ноч, гэты дзень, да, апошні, 21 спроба незаконнага перасячэння мяжы з Польшы. Там не ўсіх паймалі, там кагосьці не паймалі, яшчэ шукаюць. Да гэтага што адбывалася з Латвіі, да? 1000 там за 10 дзён было спробу. Так што тут Лукашенко таксама не мяняе палітыку. Калі ўжо ўзгадалі... Публічна гэта не робіцца. Вось яшчэ, я ўсё ж такі ведаю, працаваўшы дыпламатам, такая інфармацыя прыхадзіла па закрытых каналах, і яна перадавалася па лініі прадстаўнікоў спецслужб. Прадстаўнікі спецслужб — это афіцыйныя асобы, акрэдытаваныя, кожная краіна мае, ва ўсіх краінах свету. Амерыканцы маюць у Мінску, брытанцы маюць у Мінску, там усе маюць, да? І тады гэта інфармацыя перадаецца па лініі спецслужб. Ёсць, напрыклад, прадстаўнікі Міністэрства ўнутраных спраў, да? Таксама у некаторых краінах, не ўсюды, да? Яны перадаюць гэтую інфармацыю. Ёсць нават ваенны аташэ, які
які таксама могуць перадаваць штосьці там накшталт военных пагроз там і гэтак далей. Гэтыя каналы існуюць, па што выходзіць у паблік. Гэта таксама спроба уздзейнічаць на польскае грамадства, што тут злачынцы. Мы бачым, што зараз адбываецца ў адносінах да украінскай супольнасці. Да? Зараз трэба стварыць крытычны імідж беларусам, якія пражываюць у Польшы, бо яны злачынцы. Вось это галоўны тэзіс, які зараз будзе заводзіць КГБ. І наша задача просто не дапусціць гэта. Спадар Павел, калі ўжо ўзгадалі пра агентуру, якая там нібыта сярод нас працуе, не нібыта, а сярод нас працуе. Вы не адзін раз у нас у эфіры, калі заходзіла размова пра Мельнікаву, прыгадывалі і яе пазіцыю, яе выступы ў Страсбургу і іншыя сітуацыі, і не верылі пра там нейкая там, што яна даўняя агентка, засланая там ці яшчэ што-небудзь. Новыя факты, якія былі выкладзеныя кіберпартызанамі. Вашу пазіцыю змянілі? Там былі факты. Назовіце хоць адзін факт. Про тое, што яе вот що ж таки выявілі, дзе яна жыве, там так. Па кватэру і ўсё астатняе. Фактаў то мы не пабачылі. Гэта пісьмовыя сказы, да? Не факты. Але не, пры ўсёй павазе да кіберпартызанаў, па-першае, мы не атрымліваем адказы на 3 пытанні. Па-першае, калі гэта адбылося? Мы не ведаем да гэтай пары. Калі мы лічым, што яна была агенткай ці афіцэрам спецслужбы, калі гэта адбылося, пры якіх абставінах, ці гэта быў шантаж, ці гэта быў подкуп, прымус, да? Трэцяе пытанне, які на сённяшні дзень яна мае статус. Пры ўсёй павазе да кіберпартызанаў я бы не выключаў, я буду спекуляваць, заўсёды я каментаваў на падставе фактаў. Колькі б мы не сустракаліся, хто не паглядзіць мае эфіры, заўсёды называў, вось факт, Мельнікава зрабіла тое, Мельніка не зрабіла тое, вось менавіта факты, да? І зараз буду спекуляваць першы раз. Пры ўсёй павазе да кіберпартызанаў, іх магчымасцям, і магчыма яны знайшлі, і маюць гэтыя доказы, якія мы не пабачылі, маюць, магчыма. Але не можна выключаць і дэзінфармацыі, гульні дэзінфармацыйнай КГБ. Я лічу, што не можна выключаць такой гісторыі. І чаму я так лічу? Па-першае, калі яна была, напрыклад, афіцэрам КГБ, і такого факта мы не маем, мы не бачылі такого документа, правда, пацвярджаючага, ці паверым нейкую дакументу, гэта таксама пытанне, то завесці раман з афіцэрам контрвыведкі КДБ за мяжой пры спецаперацыі, гэта парушэнне ўсіх інструкцый. Гэта забаронена. Абсалютна забаронена. Але, магчыма, тое, што была гэтая, лапувка, як-то медовая пулапка, да? Пастка, медовая пастка, да? Могла стаць каханкай. Гэта такія варыянты сцэнарый робіцца, конечно, спецслужбамі. І на нейкім этапе ёй раскрылі гэтую сітуацыю. Вось пытанне, на якім этапе ёй раскрылі. Я не думаю, што гэта адбылося вельмі рана, хутчэй за ўсё на апошнім этапе, бо яшчэ менавіта ў студзені прымаліся вельмі важныя стратэгічныя рашэнні ў інтарэсах дэмакратычных сілаў, за якімі стаяла Мельнікава. І слуханне па адказнасці Лукашэнкі ў Коордынацыйнай радзе студзень, і прызнанне Сенатам Польшы Коордынацыйнай рады студзень, і выступленне на першы раз нашай афіцыйнай дэлегацыі ў парламенцкай асамблеі Рады Европы, дзе яна заклікала не прызнаць Лукашэнку, прыцягнуць яго да адказнасці і прызнаць дэмакратычныя інстытуты як прадстаўнікамі беларусаў. І гэта таксама студзень. Так вось, гэта адбылося да студзеня нелагічна. Што тычыцца кватэры? Я не уяўляю сабе гісторыю, што Лукашенко даў згоду вывесці грошы, яшчэ што Мельнікавай дабавіць грошы, бо там калісьці зеркала пісала, па іх аналізах, мы не праводзілі гэты аналіз, это журналісты рабілі, што каля за $400 000 яна купіла 2 кватэры. Значыць, яшчэ свае грошы вывесці, яна купіла і жыве. У гэтай сітуацыі я маглі за нейкія вынікі, пытанне, якія вынікі, вось мы вынікаў-то не бачым, што яна такого зрабіла, вынікі, да? Была шкода рэпутацыі, але Коордынацыйная рада выстаяла. Была спроба выкінуць нас з пары, але мы выстаялі. Ее павінны былі ўзнагародзіць. За што ўзнагародзіць? Выніка-то канкрэтнага няма. Рэпутацыйныя страты ёсць, згодны абсолютно. Іміджавыя страты. Фінансавыя страты ёсць. Фінансавыя страты ёсць, згодны, але не крытычныя. Яны не прыпынілі дзейнасць Коордынацыйнай рады. Коордынацыйная рада аднавілася і працавала далей, да? Абралася зноў і працуе далей. Так вось, за гэта ёй даць 150 000,
фактычна скрадзеных грошай, добавіць яшчэ штосьці ці свае нейкі вывесці, купі кватэры, жыві, радуйся. Альбо я думаю, што ў гэтай сітуацыі максімум, што рэжым мог зрабіць, зрабіла, працавала на нас, добра, ідзі гуляй. Добра, што не пасадзілі. Вось максімум. Но кватэры, і вось тут у меня ўзнікае пытанне, ці не з'яўляецца гэта дэзінфармацыйнай гульнёй. Это я спекулюю. Я не сцвярджаю, зноў, калі хтосьці будзе каментаваць, што я штосьці сцвярджаю, я не сцвярджаю, я спекулюю на сённяшні дзень. Да. Гаррі Дэвідсон з гэтай нагоды піша, калі лічыць, што гэта дэза, а навошта кідаць дэзу супраць Мельнікавай, каб мы яе не любілі, не любім, і што далей, яе ж у дымсілах ужо няма і ўжо не будзе, хутчэй за ўсё. Гэта можа быць іншы падыход, прадэманстраваць, напрыклад, іншым. Глядзіце, калі вы пойдзеце на супрацоўніцтва з намі, мы вас можам выбачыць, нават грошы свае забярыце. Мы нават дадамо, атрымліваецца там 250-300 тысяч $. Галоўнае, пераходзьце на наш бок. Гэта нереалістычны сцэнарый. Дабаўляць яшчэ 300 тысяч за тое, што чалавек біў рэжым, яшчэ ў кіберах працаваў, і колькі дапамагаў кіберам, да? Фундацыя же кібераў была. І за гэта ёй узнагароду даць, кватэру, дабавіць яшчэ грошы і жыві, радуйся жыццю, і пашпарт прыкрыцця аддаць. Пакуль гэта не складанка. Я лічу, што біць трэба было, калі ім біць, то у апошнія дні перад выбарам Канстытуцыйную раду. Не было шмат жадаючых падтрымаць выбару Канстытуцыйную раду. Трэба было дабіваць, правда, выкарыстоўваць этот аргумент. Чамусь яго не скарысталі. Таму тут яшчэ шмат пытанняў пры ўсёй павазе да кіберпартызанаў. Малайцы, што робяць гэтую справу. Гэта тычыцца і іх, і нас, і НАУ, і кіберпартызан, і Коордынацыйнай рады, бо гэта 3 інстытуты, дзе яна працавала. Што ж, дзякуй вялікі, спадар Павел. На завяршэнне тут былі пытанні, шмат пытанняў, дарэчы, але сярод іншага пыталіся пра вашыя чаканні ад канферэнцыі Новай Беларусі. Я сказаў, што мы будзем рабіць сайд-івент. Гэта галоўная палітычная канферэнцыя дэмакратычных сілаў. Я думаю, што будуць прымацца некалькі рэзалюцый пра стратэгіі на наступны год дзейнасці, і мы стараемся прытрымлівацца іх. Не ўсе чытаюць, не ўсе трошкі разумеюць, як робіцца палітыка. Гэта абмяркоўваецца на аргкамітэце, гэта абмяркоўваецца ў кабінеце, у Коордынацыйнай радзе, у іншых арганізацыях, уносяцца праўкі. В выніку, калі гэта прымаецца, гэта становіцца стратэгіяй для дэмакратычных сілаў. Гэта важна. У палітыцы так же не робіцца, што захацеў, зрабіў, заўтра ўсё змянілася. Трэба нейкая сістэма. Эта сістэма працуе. Тое, што штогод адбываецца палітычная канферэнцыя, якая збірае найбольшую колькасць прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў Беларусі, гэта важна. Гэта не азначае, што няма апазіцыі. Конечно же, она ёсць. Але гэта найбольшая, найбольш моцная, найбольш сістэмная, скажем, мерапрыемства, якое адбываецца сярод дэмакратычнага руху Беларусі. Дякую вялікі. На гэтым мы сёння развітваемся з маім гостем Павел Латушка. Подписывайтесь на яго сацыяльныя сеткі і YouTube канал. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё. І я так разумею, наступны раз сустрэнемся ўжо на канферэнцыі, а пасля і в эфіры Еўрарадыё. Дякую вялікі яшчэ раз. Жыве Беларусь. Жыве вечна.